Трох польскіх каталійскіх святароў, якія доўгі час служылі на Віцебшчыне, высылаюць з Беларусі. Упаўнаважаны ў справах рэлігіяў і нацыянальнасцяў не працягнуў ім дазволу на рэлігійную дзейнасць. Гэтак у траўні мусяць пакінуць Беларусь шматгадовы настаяцель прыходу нараджэння Божай Маці ў Браславе сальватарыян ксёндз Станіслаў Мжыглут, вікары прыходу ў Відзах салітын ксёндз Зенан Шчэнхач і вікары прыходу ў вёсцы Удзела Глыбоцкага раёну францыскан айцец Вальдэмар Куява. Іншым польскім святарам, якія працавалі на Віцебшчыне, працягнулі дазвол на рэлігійную дзейнасць толькі на паўгода. Тым часам у турме застаецца 65-гадовы ксёндз Анатоль Парахневіч, стан здароўя якога цяжкі. За кратамі ён перанёс інфаркт. Паводле сайту каталік.лайф ксяндза Анатоля вінавацяць у здрадзе дзяржаве. З нами на сувязі Наталя Васілевіч, тэолог, прадстаўніца хрысціянскай візіі. Спадарня Наталя, вітаю вас. Добрый вечер. Першае пытанне, ці ёсць, можа быць, нейкая дадатковая інфармацыя пра затрыманне Вольгі Мускай і Валера Краснагіра, у чым іх абвінавачваюць? У нас няма ніякай інфармацыі, просто некаторыя знаёмыя, сябры, яны занепакоіліся, бо гэтыя два каталікі зніклі з сацыяльных сетак, перасталі адказваць на паведамленні, і гэткім чынам атрымалася даведацца, што іх затрымалі. Але па якой справе, у чым іх абвінавачваюць, нават цяжка ўявіць, таму што гэта людзі, якія ніякім чынам у палітыку ўцягнутыя не былі. Былі такія каталікі, якія займаліся нейкімі сваімі справамі, культурніцкімі праектамі. Вольга спявала ў хоры. Таму вельмі цяжка сказаць, што стала прычынай іх затрымання. Днямі з'явілася інфармацыя пра тое, што тром святарам, грамадзянам Польшчы не падоўжылі, скажам так, ліцэнзію, дазвол на служэнне на тэрыторыі Беларусі. Вядома, гэты дазвол выдаецца шведскімі ўладамі у нашай краіне. І гэта не першая такая навіна. Часта такія рэчы здараліся. Пасля 20-го года, здаецца, яшчэ мацней. Вось замежных грамадзянаў каталіцкіх святароў сталі высылаць з тэрыторыі нашай краіны. На вашу думку, гэта мэтанакіраваная палітыка, якую рэжым збіраецца давесці да канца? Яны хочуць, каб зусім не было, скажам так, місіянераў замежных святароў у Беларусі? Безумоўна, даўно ўжо яшчэ з 90-х гадоў рэжым Лукашэнкі ставіў перад сабой задачу пазбавіцца замежных святароў, таму што замежныя святары ўсё ж такі менш залежаць у сваёй дзейнасці ад уладу, яны больш вольныя у пэўным сэнсе, і яны паходзяць як бы з такого вольнага свету, там, дзе свабода рэлігіі ніяк не абмяжоўваецца. Таму улады хацелі б, канешне, каб святары, якія знаходзяцца ў Беларусі, былі такія больш лаяльныя, больш падпарадкаваныя, і на якіх можна было б націснуць. Вось, менавіта за гэтым стаіць палітыка абмежавання святароў замежных грамадзян. Мы ведаем нават, што закон, які быў яшчэ ў 2002 годзе прыняты, ён значна абмяжоўваў магчымасці замежных грамадзян увогуле ў Беларусі і засноўваць рэлігійныя арганізацыі і з'яўляцца кіраўнікамі рэлігійных арганізацыяў. Таму тут нечага новага няма. Гэта такая звычайная руцінная практыка, якая працягваецца ўжо дзесяцігоддзі ў Беларусі. Такое да вас пытанне, бо мы ведаем ужо здаўна пра таксама своеасаблівыя дачыненні паміж Ватыканам і Александром Лукашэнкам на працягу гэтых 30 год, і не раз менавіта ватыканская дыпламатыя вызваляла людзей, там такую-сякую, але там мінімальную лібералізацыю таксама спрычынялася да гэтага. Ну і мы мелі візіт прадстаўніка Ватыкана, спадара Гуджэротці, нядаўна таксама ў Беларусі, і была нават сустрэча з Александром Лукашэнкам, і сапраўды там некалькі вернікаў выйшлі, там нібыта ўжо з чырвоным касцёлам, ужо канцавую дату канца этой рэканструкцыі нібыта была прызначана, так, 2027 год. Але вось Гуджэротці паехаў, працягваюцца высылкі, так, гэтых каталіцкіх святароў, працягваюцца, ліквідавалі некалькі парафій грэка-каталікоў, уніятаў, так, на Берасцейшчыне. Працягваюцца нават
от таму для мяне пытанне, ці тады пра нешта не дамовіліся гуджэроці, Ватыкан і афіцыйны Менск, ці тут на два бакі эта гісторыя распадаецца, што таксама Польшча, напрыклад, таксама можа некую тут палітыку і дыпламатыю вядзе і ўплывае ці не ўплывае на сітуацыю. Вот раскажыце, чаму вот яшчэ з рэлігійнымі, так, вот нашымі і суполкамі і гэтак далей, вось Ватыкану не ўдалося дамовіцца з Лукашенко? Ну, вось бачыце, як бы рэпрэсіі носяць сістэмны характар у Беларусі. Яны не спыняюцца, яны працягваюцца, яны маюць такі кумулятыўны эфект, назапашваецца вось гэтая стомленасць ад рэпрэсіяў, страх, ціск у грамадстве. Многім людзям даводзіцца выязджаць з краіны. Нашмат менш людзей вяртаецца ў краіну пасля рэпрэсій і пасля там як нейкі час праходзіць з таго, як яны пацярпелі ад нейкіх рэпрэсіяў. Таму мы бачым, што гэтыя рэпрэсіі носяць сістэмны характар. Усе перамовы Ватыкана, якія дагэтуль вяліся, яны сітуатыўныя былі. То бок прыезд арцыбіскупа Клаўдыа Гуджэроці, ён закранаў вызваленне толькі канкрэтных асобаў, канкрэтных святароў. Мы ведаем, што былі вызвалены святар Генрыха Калатовіч і Анджэй Юхневіч, які ў той час знаходзіліся. Але гаворка не ішла пра поўнае спыненне рэпрэсіяў. Тут адной рукой вызвалілі святароў, іншай рукой пасадзілі новых. І пра гэта шмат гавораць праваабаронцы, наогул вось пра гэты як бы трэк гуманітарны, той, што называецца, так? То есть гэты гуманітарны трэк, ён пакуль што прыводзіць да такіх адзінкавых, нават калі яны масавыя, яны ўсё роўна адзінкавыя вызваленні канкрэтных асобаў, якія пэўны час знаходзяцца ў зняволенні. У той ж самы час, як рэпрэсія, як сістэма не спыняюцца. Таму тут можна дамаўляцца вось пра нейкія канкрэтныя сітуацыі, той ж самай з Польшчай адбылося, вызвалены былі канкрэтныя людзі, але некай сістэмнай змены і ў дачыненнях паміж гэтымі краінамі і ў палітыцы ўвогуле ў Беларусі ніякіх зменаў не адбылося. Таму тут гаворка пра тое, што вось гэтыя перамовы, яны скіраваны хутчэй вось на такія вырашэнне адзінкавых кейсаў, скажем так. Гэта таксама добра, мы ўсе рады, што людзі выходзяць на волю, але гэта не вырашае галоўную праблему ціску і рэпрэсію ў дачыненні да ўсёй супольнасці. Спадарня Наталля, але сапраўды, здавалася б, толькі летась, напрыканцы мінулага года, Ватыкан вызваліў айца Анджэя Юхневіча, ксяндза Генрыха Калатовіча. Цяжка ішлі гэтыя перамовы, доўга. І тут рэжым зноў садзяць за краты новага святара, ксёндз Анатоль Парахневіч. І што цяпер? Апостальская сталіца зноў будзе рабіць гэтыя доўгія перамовы, каб зноў вызваліць яго. І пытанне, як доўга гэта яшчэ можа працягвацца? І ці таксама Ватыкан у нейкі момант не паставіць больш, скажам так, нейкія жорсткія ўмовы? Як вы гэта бачыце? Так, але якія ўмовы можа паставіць Ватыкан? Якія больш жорсткія ўмовы? Што можа Ватыкан? Якім чынам ён можа націснуць на Лукашэнку, каб Лукашенко спыніў рэпрэсіі супраць хаця б каталіцкага касцёлу, не кажучы ўжо пра ўсё грамадства ў цэлым? Ніякіх рычагоў уплыву у Ватыкана на Лукашэнку няма. Тым больш, што цяпер мы назіраем такую пераарыентацыю заходняга вектару, калі раней Ватыкан выглядаў вось такой магчымасцю уваходу у заходні свет, магчымасцю дыскусіі пра нейкую адмену санкцыяў канкрэтных, так, это ватыканскі трэк быў адзіным даступным для беларускіх уладаў, то цяпер мы бачым, што кантакт з амерыканскай адміністрацыяй, з амерыканскім бокам, ён значна паніжае значэнне вось гэтага ватыканскага трэку, і цяпер хутчэй больш важную ролю маюць перамовы, якія адбываюцца з амерыканскай адміністрацыяй. Ну і тут ужо гучала пра, вось Дзеніс Кучынскі казаў пра прыезд спецпрадстаўніка Джона Коула. Мы ведаем, што гэты прыезд гэтым разам у бліжэйшыя тыдні ён будзе прымеркаваны да
вялікага такога евангельскага мерапрыемства фестываля надзеі, які адбудзецца у Чыжоўка-арэне, і там будзе удзел ужо такіх евангелікаў амерыканскіх, якія маюць сувязі з адміністрацыяй Дональда Трампа, з самім Дональдам Трампам. Фрэнклін Грэм, вядомы прапаведнік, гуманітарны дзеяч, які традыцыйна, вось ягоная сям'я, ягоны бацька яшчэ ў Савецкі Саюз прыязджаў і праводзіў сустрэчы з уладамі, з рускай праваслаўнай царквой і гэтак далей, і то бок удзельнічаў у такой народнай дыпламатыі. Мне здаецца, вось зараз у гэтыя месяцы мы будзем назіраць менавіта пераарыентацыю на амерыканскіх евангелікаў як асноўных партнёраў дыпламатычных. Ад Ватыкана такі адыход трошкі будзе, але гэта ўсё сітуатыўна. Вы бачыце, што Лукашенко, ён шукае шляхі для сябе, яны круцяцца як вуш на патэльні, так, вужака на патэльні, і ён прымае нейкія рашэнні менавіта сітуатыўна. Вось як зараз павярнулася, як зараз склалася геапалітыка, палітыка, вось спрабуе знайсці нейкі такі праход, выйсце для таго, каб проста рэжым змог пратрымацца ягоны, і каб ён не страціў уладу, і неяк, магчыма, яму вельмі часта шчасціла на працягу ягонага гэтага ўсяго тэрміну, калі ён быў прэзідэнтам і калі ён ужо незаконна як бы знаходзіўся пры ўладзе узурпатарам, то яму выходзіла неяк выкруціцца з розных сітуацый з-за таго, што так складаліся геапалітычныя падзеі, нейкія іншыя праблемы ўзнікалі ў свеце, якія перацягвалі ўвагу, і такім чынам Лукашенко выходзіў такім сухім з вады. Вот ён зараз чакае для сябе акна магчымасцяў, што ён зможа вярнуцца да кантактаў з Захадам як раней, пры гэтым не змяняючы свае палітыкі, не змяняючы вось гэтага рэпрэсіўнага фону, таму што без рэпрэсій ён уже не можа кіраваць. Гэта адзін з сродак кіравання беларускім грамадствам, таму вот ён будзе круціцца. Калі трэба Ватыкан, калі трэба евангелікі, калі трэба патрыарх Кірыл, і вось так это все будзе паступова круціцца, але напружанне і рэпрэсіі будуць працягвацца. Ой, дзякуй за такі выдатны нам прагноз, спадарня Наталля. Але мы працягваем з вамі размову. Я буду спрабаваць дапытвацца, як жа гэтыя рэпрэсіі магчыма все-таки зменшыць. Напрыклад, мы такі рэсурс, вы не ўзгадалі, такі рэсурс дыпламатычны, як сам, уласна, папа рымскі Лео. Ён таксама цяпер амерыканец, хаця там з Дональдом Трампа у іх не самыя, хіба што я так разумею, з медыйнай публічнай часткі не самыя лепшыя дачыненні, але вось як вы ставіцеся да новага папа, амерыканца, так, Лявона, як можа, ці ён нагу глядзіць у бок, ці для яго гэта важная праблема там дэмакратызацыі, ці на еўрапейскіх народаў, цярпенні ў Еўропе, ці ўсё-такі гэта не прыярытэты для гэтага папы? У яго вельмі шмат розных прыярытэтаў у папы, і я думаю, што ўсё ж такі мы павінны прызнаць і так адэкватна падысці да сітуацыі, што ўсё ж такі без міра ва ўкраіне, без справядлівага міра ва ўкраіне мы не можам казаць пра нейкую вось эту сістэмную працу па Беларусі, таму што вельмі шмат чаго залежыць ад нашага ўсходняга суседа, нашай суседкі Расіі, якая і падтрымлівае рэжым Лукашэнкі і пэўным чынам спрабуе яго выкарыстаць на сваю карысць, і таму як бы вырашыць беларускае пытанне немагчыма, пакуль не будзе вырашана украінскае, расійскае пытанне. Так, пакуль не скончыцца вайна, ні пра якую дэмакратызацыю Беларусі увогуле не можа ісці гаворкі, таму лячэнне пакуль сімптаматычнае, пакуль арганізм гэты, каб працягнуць ягонае жыццё хоць трошкі, так, каб ён не зусім ужо
памёр. Тут ну вось гэты такой выбіраюць усе і святы пасад і іншыя там партнёры нейкія заходнія, яны выбіраюць ўсё ж такі у дачыненні да Беларусі вось гэта сімптаматычнае лячэнне, калі мы просто вызваляем хоць кагосьці з палітвязняў, каго можна, нейкім чынам робім хоць нейкую палёгку для людзей, якія знаходзяцца ў Беларусі, аднак як бы кардынальна пакуль вырашыць пытанне не можам, і даводзіцца нам цярпець і чакаць, магчыма, штосьці зменіцца, адбудзецца нейкая надзвычайная падзея, якая зменіць гэтую канфігурацыю, але вось пакуль так, мы пакуль закладнікі той геапалітычнай сітуацыі больш, чым нават рэжыму Лукашэнкі, я думаю. Алесь ужо згадваў пра крытычную сітуацыю для грэка-каталікоў на Берасцейшчыне, дзе свецкія ўлады не зарэгістравалі ніводнай парафіі, а наколькі я памятаю, паводле цяперашняга закону аб рэлігійных арганізацыях, што калі нейкая супольнасць не мае ніводнай парафіі зарэгістраванай хоць бы ў адной вобласці, то можа быць знятая рэгістрацыя на краёвым узроўні, рэспубліканскім. Гаспадарня Наталля, на вашу думку, тое, што адбываецца з грэка-каталікамі, вось гэтыя рэпрэсіі супраць уніятаў, а тым больш у Берасці, дзе гэтую унію калісьці падпісалі, гэта прычына ляжыць у дзяржаўнай палітыцы рэжыму Лукашэнкі, ці ўсё ж такі гэта палітыка РПЦ? Што тут пераважае? Я думаю, што ўсё ж такі гэта палітыка ўладаў у першую чаргу. Я не думаю, што як бы праваслаўная царква ў любым выглядзе, ці то гэта на ўзроўні РПЦ, ці на ўзроўні мясцовым беларускай праваслаўнай царквы, яна можа нешта ўладам дыктаваць. Ўсё ж такі такія пытанні вырашаюцца на палітычным узроўні самімі тымі, хто мае магчымасць прымаць палітычныя рашэнні і мець палітычную волю для того, каб пэўным чынам дзейнічаць. Я хочу сказаць, што гэта яны не былі не перарэгістраваныя, а яны спачатку былі перарэгістраваныя, а потым ліквідаваныя. Як мы бачым, суд прымаў рашэнне аб ліквідацыі гэтых рэлігійных арганізацыяў, і тут, магчыма, ну, па-першае, яшчэ па-другое, дакладней хочу сказаць, што беларуская грэка-каталіцкая царква і не мела раней рэспубліканскай асацыяцыі. Мне таксама гэта было дзіўна, але, як выявілася, і раней яны не рэгістравалі беларускую грэка-каталіцкую царкву як рэлігійнае аб'яднанне. Вось, і таму, ну, як бы на іх статус у 2026 годзе ў параўнанні з 2024 годам гэта ніяк не паўплывае, але ну, сам факт таго, што грэка-каталікі, якія жывуць у Берасцейскай вобласці, яны застаюцца пазбаўленыя магчымасці прыходзіць у сваю царкву, маліцца у сваім абрадзе, удзельнічаць у літургіі, неяк жыць такім духоўным царкоўным жыццём, гэта ну, вельмі такое, ну, скандал, я бы сказала. І той, што гэта адбываецца пры нунцы, які сам з'яўляецца грэка-каталіком, і на якога былі спадзевы, што ён падтрымае і так уразлівую царкву у Беларусі, таму што царква, яна уразлівая не толькі ў палітычным сэнсе, не толькі з боку дзяржавы, яна таксама уразлівая ад таго, што няма біскупа свайго, то бок сама структура царквы, яна недастаткова моцная, каб развівацца вось так самастойна на сённяшні момант. Вось, але замест таго, каб гэтая царква была падтрыманая, ну, атрымліваецца цяпер, што яе вынішчаюць і застаецца зусім мала. Але я не думаю, што грэка-каталікі сёння, ніяк у 19 стагоддзі, ведаеце, калі там гвалтам іх перавялі ў праваслаўе, ці некаторыя пераходзілі ў рымскае каталіцтва, то цяпер гэтага не адбудзецца. Я думаю, што людзі, якія выбралі быць грэка-каталікамі, яны будуць гэтую ідэнтычнасць захоўваць у сабе, і пры магчымасці ўсё ж такі калісьці створаць свае парафіі. І я не думаю, што гэта таксама адбудзецца на такім вот сістэмным узроўні. Назаўсёды знікне беларуская грэка-каталіцкая царква, гістарычная царква. Мы таксама так не думаем.